У эфіры Белсату размова. З вами Віталь Цыганкоў. 800 тысяч беларусаў прагаласавалі за патрабаванне Светланы Ціхановскай пачаць перамовы паміж уладай і апанентамі наконт вырашэння палітычнага крызісу. Якія міжнародныя абставіны могуць скласціся для гэтых перамоваў, ці ввогуле ўлада пойдзе калі-небудзь на перамовы з сваімі палітычнымі апанентамі? Гэта да іншае мы абмеркуем сёння з нашым госцем. Гэта Андрей Казакевич, доктар палітычных навук, рэдактар часопіса «Палітычная сфера». Добрый дзень. Добрый день. Андрей, прызнаемся, ёсць меркаванне і, скажем, 26 гадоў кіравання Александра Лукашэнкі толькі яго пацвярджаюць, што ён ніколі не пойдзе на перамовы з сваімі палітычнымі апанентамі. Па-вашаму, наколькі вы гэта падзяляеце, ці ёсць зараз падставы, нейкія міжнародныя, внутрыпалітычныя, што гэта перакананне можа быць абвергнута жыццём і што пад уплывам ці пад ціскам нейкіх абставінаў Александр Лукашенко ўсё ж можа пайсці на перамовы? Ну, так, я лічу, што все залежыць ад таго, як будзе складвацца сітуацыя. Конечно, у пэўных абставінах такое цалкам магчыма. Конечно, гэта не будуць прамыя перамовы з апанентамі. Я так разумею, што без міжнароднага пасярэдніцтва тут не абыдзецца, хаця, натуральна, што улады, і перш за ўсё сам Лукашенко, будзе пазбягаць гэтага настолькі, наколькі яго хопіць ресурсаў і магчымасцяў. Ну, але гэта зноў жа не значыць, што такого кшталту ініцыятывы, як закліканне да дыялогу, все адно не будуць уплываць на сітуацыю і на тое, што, скажем так, верагоднасць дээскалацыі яна павялічваецца. А як вы ўвогуле ацэніце ініцыятыву з гэтым галасаваннем? Ясна, што гучаць самыя розныя меркаванні, вот тыя ж самыя 800 тысяч, ну на сённяшні дзень так выглядае, што оно моцна ўжо не расце, гэтая лічба. Гэта шмат ці гэта мала? Ну, гэта, напэўна, менш, чым павінна было быць, так, ну, каб лічыць гэту кампанію абсолютна паспяховай, але это таксама, в прынцыпе, немало. То есть гэта паказвае, што прыблізна на ўзроўні выбараў 2020 года, жніўня, да, тады, калі на голасе каля мільёна чалавек, ну, зрабілі нейкую актыўнасць, так, што гэты ўзровень мабілізацыі ў грамадстве, ён застаецца. Ну і натуральна, што гэту лічбу там трэба памножыць на нейкі каэфіцыент, каб сапраўды зразумець, колькі людзей, ну, разумеюць, што крызіс палітычны працягваецца, да, і вырашыць яго можна толькі праз нейкую форму нацыянальнага дыялогу. Перамовы — гэта нейкі іншы фармат, але так ці інакш сітуацыя зацягваецца, но яна патрабуе свайго вырашэння. Запыты ў грамадстве на гэта ёсць. Ну, і зноў мы вяртаемся да тэмы перамоваў, і калі многія кажуць, што вось ніколі Лукашенко ні за што, то я ўзгадваю 1999 год, калі у Беларусі была група АБСЭ, пасярэднікаў АБСЭ пад кіраўніцтвам нямецкага дыпламата Ганса Георга Віха, даволі вядомая тым, хто сочыць за беларускай палітыкай сітуацыя. І тады, ну, Лукашенко не сам, а яго прадстаўнікі ўдзельнічалі ў гэтых перамовах. Чаму б зараз не цягнуць час вось такімі перамовамі, балбатаць нейкую тэму? То бок не так это для яго страшна, як, можа быць, некаторыя уяўляюць. Ну, в прынцыпе, так, але гэта вельмі складана псіхалагічна. Тым больш прызнаць сваіх апанентаў менавіта баком перамоваў. Таму, напэўна, і фарматы толькі з міжнародным пасярэдніцтвам, в прынцыпе, могуць быць, да, каб фактычна перамовы то былі не столькі з апанентамі, колькі, там, скажем, з міжнароднымі партнёрамі. Вось, то я яшчэ раз паўторю, што, ну, так, гэта, я лічу, гэта магчыма, калі вот сапраўды улады будуць вымушаны, да, такім чынам вырашаць крызіс. Але, скажем так, не перамовы, да, але камунікацыі ці кансультацыі могуць быць і ўскосныя. Гэта значыць, што улады проста будуць, магчыма, да, будуць вымушаны выконваць частку патрабаванняў альтэрнатыўных палітычных сіл, але проста не прызнаючыся, што яны гэта робяць у выніку ціску ці внутрана-палітычнага ці знешнепалітычнага. Ну, вось улады будуць вымушаны. Як вы сказалі, давайце паспрабуем пералічыць ці апісаць тыя абставіны, пры якіх яны будуць вымушаны. Якія, ну, скажем, замежныя і внутрыпалітычныя абставіны могуць іх сапраўды штурхнуць на гэта?
Ну, адназначнага адказу тут, конечно, быць не можа, да, гэта палітычная гульня, і тут стаўкі могуць па-рознаму ставіцца. Ну, па-першае, я лічу, што асноўны фактар гэта тое, што зацягванне палітычнага крызісу, якое ўжо адбываецца, яно нясе значныя выдаткі не толькі там, скажем, для грамадства, не толькі для прыхільнікаў дэмакратычных зменаў, але што трэба абавязкова ўлічваць, да, вялікія страты і выдаткі для тых, хто ўнутры сістэмы. Гэта і фінансавыя страты, таму што пірог, які дзеліўся да гэтага, ён скарачаецца. Гэта скарачаюцца магчымасці знешнепалітычнага манёвра, прыватнасці з-за таго, што нармальныя стасункі могуць развівацца не толькі з краінамі захаду, але і з многімі нейтральнымі краінамі ці там, скажем, трэцімі краінамі. Гэта таксама тое, што проста існуе напружанасць паміж уладай і грамадствам. І гэта адчуваюць многія чыноўнікі на сваёй працы, бачаць, што матывацыя працы іхніх падначальных зніжаецца, складняецца камунікацыя там з прыватнымі фірмамі, проста падчас вырашэння нейкіх такіх звычайных справаў. Перспектывы палепшэння эканамічнай сітуацыі таксама становяцца все менш і менш верагоднымі, як зацягваецца эканамічны крызіс, які толькі ўзмацняе все негатыўныя эфекты. Ну і вось гэты эфект, я думаю, што можа быць асноўным, таму што так, калі ўсё пачыналася там у жніўні, быў настрой на ўладзе, што можна сітуацыю вырашыць там за 2-3 месяцы, і ўсё падвернецца да таго, што было. Яны спачатку ўвогуле хацелі, напэўна, за адзін дзень все вырашыць. Так. У сэнсе там разагнаць усіх за адзін дзень, а пацыфікацыю зрабіць там, скажем, за месяц ці 2. Там як звычайна, да, кагосьці пасадзіць, кагосьці выпусціць, кагосьці там за мяжу вывесці. Ну і такім чынам, да. Не атрымліваецца, да. І відавочна, што все дзеянні, якія зараз мы бачым, яны хутчэй заганяюць праблему ўглыб, але яе не вырашаюць. І будзе саспяваць разуменне, што ўсё адно трэба будзе ісці на нейкія саступкі, на пэўны кампраміс. У якім фармаце, цяжка сказаць. І, напэўна, нават больш верагодна, што гэта адбудзецца не ў выніку перамову, а ў выніку таго, што гэта будзе прападносіцца як ініцыятыва самой улады, кшталту мы так вырашылі там і ўсё. Але ў любым выпадку, калі альтэрнатыўныя палітычныя сілы не будуць ставіць гэта на парадак дня, не будуць прапановваць канкрэтныя захады і дэманстраваць тое, што грамадства праз розныя формы, там ці праз галасаванне, ці там праз вулічныя акцыі, ці нейкія іншыя формы пратэста, што грамадства не згодна, то і верагоднасць нейкіх рэальных зменаў яно будзе значна меншая, чым у такой сітуацыі. Цікава, што пералічваючы гэтыя прычыны, па маёй просьбе, вы фактычна амаль не закранулі замежна-палітычны чыннік. На вашу думку, ён такі незначны, ці ўсё-такі дзеянне замежных палітычных партнёраў паказваюць, што яны не настолькі сур'ёзна вцягнуты беларускае пытанне, як нам всім хацелася? Я прывяду только да прыкладу 2010 год, калі відавочна ўзровень рэпрэсіяў пасля разгону плошчы быў намнога меншы, чым зараз, і ён быў вельмі кароткі, але тады ўжо санкцыі былі больш моцныя, чым зараз. Зараз, калі сотні палітзняволеных, калі десяткі тысяч затрыманых, а Еўразвяз, скажем, вёл санкцыі намнога меншы, чым было ў 2010 годзе. Я бы не так не ацэньваў, да, тому што сітуацыя не настолькі адназначная, што тычыцца заходніх санкцый. Урэшце рэшт, напрыклад, тады, да, сапраўды колькасць людзей, якія былі пад санкцыямі, было большая, але не было, напрыклад, дзяржаўных прадпрыемстваў. Там фактычна всего толькі 3 бізнесы былі пад санкцыямі, фірм там было больш, яны належалі толькі 3 асобам, так? Зараз мы ўжо маем зусім іншую сітуацыю, якая з фінансавага пункту гледжання, напэўна, все-таки горшая, да, для беларускай улады. Акрамя гэтага, напрыклад, не было перапынена супрацоўніцтва з многімі фінансавымі інстытуцыямі паміж афіцыйным Менскам і там МВФ, Еўрапейскі банк рэканструкцыі і развіцця. Гэта сотні мільёнаў, калі кажам канкрэтна пра Еўрапейскі банк рэканструкцыі і развіцця. Апошнія гады яны былі ўвогуле 19-18 рэкордныя ў супрацоўніцтве. А зараз гэта все прыпыняецца, да, не все, напэўна, праекты будуць прыпынены, але іх значная частка.
Вось, тому з фінансового пункту гледжання, я думаю, що все-таки ситуація горша. Вось, але підвернуся до початку питання, наколькі ўцягнуты да, сілы. Яны ўцягнуты роўна настолькі, наколькі яны бачаць, што беларускае грамадства не згоднае з тым, што вот, адбываецца ў краіне. Таму я ставлю гэты фактор на другое месца, да, таму што ён будзе вельмі моцна залежыць ад таго, што будзе внутрі краіны. І наколькі, скажем, беларускае грамадства будзе дэманстраваць сваю вот незгоду з тым, што адбываецца. Ресурсы, магчымасці ўплываць захаду дастаткова значныя, фінансавыя, і гэта зноў жа, чым далей будзе зацягвацца крызіс, тым больш будзе відавочна. Хаця зноў жа гэта некі аднамаментны ўплыў. Ну і таксама застаецца яшчэ фактор Расіі, які у адрозненні ад, скажем, 2011 года значна больш такі, складаны, да? Прынамсі, ёсць шмат сведчанняў таго, што Расія фактычна лабіруе палітычную рэформу ў Беларусі, а не проста спрабуе там выратаваць Александра Лукашенка. Калі казаць уже пра міжнародны фактор в шырокім аспекце, як вы закранулі захад і Расію, я згадаю, што і наша з вами інтэрв'ю, магчыма, восенню гэтага года, ну і іншыя палітолагі шмат казалі пра тое, што тэарэтычна Захад і Масква могуць прыйсці да нейкага кансэнсуса па беларускім пытанні. Цяпер пасля, скажем, мякка абвастрэння адносінаў новай адміністрацыі ЗША Байдена з Расіяй, з Крымлём, ці лічыце вы, што гэта па-ранейшаму магчыма? Магчыма, гэта, скажем так, менш верагодна зараз, але сітуацыя на міжнароднай арэне можа хутка мяняцца. Зараз сапраўды мы бачым некую абнаўленне канфрантацыі, але там, скажем, яшчэ пару месяцаў таму усе наадварот лічылі, што магчыма пры Байдене можа быць нейкая там перазагрузка. І будзем глядзець, таму што все-таки гэта гульня, да, вот палітычная, і тут сітуацыя на поле можа хутка мяняцца. Але ў любым выпадку, конечно, калі мы кажам пра вырашэнне беларускага крызісу, то цяжка сябе яго уявіць без хоць нейкага кансэнсусу ці прынамсі агульных падыходаў паміж ЕС, ЗША і Расіі па гэтым пытанні. То бок, калі гэтыя асноўныя міжнародныя гульцы будуць успрымаць Беларусь не як арэну чарговага свайго сутыкнення, а як месца, па якім можна прыйсці да нейкай згоды, а згода это заўсёды саступкі аднаго другого боку. Так. Калі будзе нейкі кансэнсус па правілах, прынамсі, па якім, скажем, будзе далей ажыццяўляцца там палітычная рэформа Беларусі, транзіт улады, новыя выбары і гэтак далей. Так, тут натуральна мусіць быць нейкі кампраміс. І калі коротка, уявіць сябе, все-таки нейкія палітолагі малююць гэтай схемы, прадстаўнікі замежнапалітычных ведомстваў сваім кіраўнікам прадстаўляюць гэтыя схемы. Як можа выглядаць гэты кансэнсус? Дзе тая, скажем, кропка, у якой інтарэсы тых самых геапалітычных бакоў могуць не сутыкацца? Не сутыканне, а відавочнае, да? Можа быць тады, калі будзе ставіцца пад пытанне тыя дамовы, якія былі заключаны Александром Лукашенко на працягу ягонага кіравання. Маецца на ўвазе дамовы, напрыклад, там пра саюзную дзяржаву, пра ОДКБ, пра еўразійскую інтэграцыю. Думаю, што гэта тое, што адназначна непрымальна для Расіі. В прынцыпе, у гэтай сітуацыі, як мы зараз маем в Беларусі, я думаю, асноўным найстратэгічнай, скажем, важнай задачай для Москвы гэта прынамсі захаваць статус-кво. І вось гэта дакладна, я думаю, што абмяркоўвацца не будзе. Вось таму на гэта трэба, гэта адна кропка, да, з боку Расіі. З боку Захада важна, каб в Беларусі адбыліся все-таки выбары, і яны былі, прынамсі, у значнай ступені, да, свабоднымі і дэмакратычнымі. І, прынамсі, гэтыя правілы гульні новыя, да, палітычныя, яны былі прымальныя для альтэрнатыўных палітычных сілаў. Таму тут дзве такія пазіцыі, якія, напэўна, абодва бакі не здадуць. Але, тым не менш, гэта адкрывае дастаткова вялікую прастору для таго, каб у выніку прыдумаць нейкі кампрамісны варыянт па вырашэнню беларускага пытання.
Дзякуй. Гостем сённяшняй размовы быў доктар палітычных навук Андрей Казакевич. Вёў размову Віталь Цыганкоў. Заставайцеся з Белсатам.